Павышэнне прыбытку праз павышэнне таварнай якасці. Просты, але дзеючы закон рынку добра засвоілі ў адкрытым акцыянерным таварыстве «Опаль Агра». Гэта прадпрыемства адно з тых, хто упэўнена выводзіць Івановскі раён на другое месца ў вобласці па колькасці надояў. Без малога 20 літраў з каровы ў суткі, 80% малака класам экстра. У самой гаспадарцы гэты паказчык яшчэ вышэйшы – 93%. Прыярытэтную для сябе задачу вытворчасць малака выключна найвышэйшага гатунку кіраўніцтва «Опаль Агра» вырашае грунтоўна и с зачином на перспективу. Банк развития объявил конкурс об участии в инвестпроекте. Было принято решение о нашем участии. В результате мы прошли конкурсный отбор, и в сентябре прошлого года нам была открыта кредитная линия на финансирование строительства молочной товарной фермы на 640 голов в деревне Опаль с доильным залом и 4 сенажных сіласных траншей. Агульны кошт проекту каля 5 мільёнаў рублёў, тэрмін акупнасці 9 гадоў. Комплекс, что называется под ключ, меньше чем за год побудовало объединение Брест-Сельбуд. Что у нас побудило на строительство? Это имелась в хозяйстве ферма с 1967 года постройки с привязанным содержанием коров, с доением молокопровод. Естественно, на такой ферме получить качественную продукцию качественную было проблематично, поэтому приняли решение о строительстве новой фермы. Месца для будаўніцтва было абрана не выпадкова. Побач ужо ёсць ферма, таму пытанне з камунікацыямі і пад'язнымі шляхамі вырашана аўтаматычна. Сам праект комплексу стандартны – гэта 2 кароўніка і 1 даільна-малочны блок. Статак сюды запустили яшчэ ў ліпені і амаль адразу пачалі атрымліваць станоўчы вынік. По кормлению группы распределены. Соответственно, мы получили результат 20 литров сейчас, 19,6 доим на корову. Соответственно, это дало прибавку 6 килограмм на голову. И сорт экстра, что раньше мы не могли по этому стаду добиться на старой ферме. У нас высший сорт, а экстра у нас сорта экстра не было. Но на сегодняшний день сейчас молоко все идет экстра. Пасля выхаду фірмы на поўную праектную магутнасць пагалоўе агульнага статку гаспадаркі складзе 1300. Прагназуецца, што толькі на новым комплексе будзе надойвацца да 14 тонн малака штодня. Для параўнання старая ферма ў Лядовічах давала ўсяго 4. Сёння на новым аб'екце вядуцца работы па добраўпарадкаванні тэрыторыі і заканчваецца будаўніцтва сенажна-сіласных траншей. Тацяна Будгусаім, Людмила Салзна, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».